Гаспадыня дома Крысціна Кавалёва працуе тэхнічным работнікам у школе, а яе муж Вадзім грузчыкам у краме. Дзяцей у сям'і пакуль трое, але зусім хутка на свет з'явіцца яшчэ адна дачка. Старэйшая Вераніка навучаецца ў Гомельскім каледжы машынабудавання. 10-гадовая Сафія вучыцца ў школе і актыўна займаецца харэаграфіяй, а 7-гадовая Каролина – будущая першоклассница. Семья ранее попадала в поле зрения комиссии, и хочу сказать, что благодаря в первую очередь, наверное, им самим, в том числе работе субъекта профилактики, семья вышла из этого кризиса. И мы сегодня очень рады видеть этих счастливых детей, счастливую семью. Гости приехали с корыстными подарунками. Представники улады и громадских организаций передали семье пылесос, микрохвалевую печь и канцтовары. Мы рады, конечно, таким подаркам, что государство помогает, что много детей не забывают, куда не обратишься, везде помогут, подскажут. Акция «Счастливая семья, счастливое дзяцінства» реализуется по инициативе комиссии по справах непаўналетніх аблвыканкама. Основная задача – подтримка семьям, которые находились у социально небяспечным становішчы и стали на шлях выправления. Сегодня на уровне государства делается все, чтобы многодетных семей становилось больше и больше. И уже модно быть многодетными. А мы, конечно, и общественные организации, и государственные органы власти всячески оберегаем, ценим это стремление быть многодетными. Ну, тем самым укрепив нашу страну, наше государство, нас становится больше белорусов, а следовательно, наша белорусская земля будет сильной, крепкой, независимой, процветающей. На сустрэчы з актывам сацыяльнай сферы Добрушчыны размова аб развіцці сістэмы адукацыі раёна. На парадку дня пытанне летняй занятасці, магчымасць прапанаваць падлеткам працоўныя месцы. Асаблівую увагу Дмітрый Алейнікаў звярнуў на тэму замацавання маладых кадраў. Неабходна рыхтаваць уласных спецыялістаў і матываваць іх заставацца на малой радзіме. Для гэтага трэба распрацаваць дзейсную сістэму падтрымкі маладых спецыялістаў, стварыць комфортныя бытавыя умовы, арганізаваць цікавы вольны час. Развитие социальной сферы – это всегда первоочередные вопросы. Будут взяты на контроль в первую очередь вопросы качества образования. Это сегодня очень важно. Вопросы охраны детства, профилактических мероприятий с несовершеннолетними. Говорили сегодня на встрече социальной сферы и о вопросах здравоохранения, об укреплении материально-технической базы наших лечебных заведений, о приобретении нового медицинского оборудования, повышение качества медицинского обслуживания. У адзіны дзень інфармавання намеснік старшыні аблвыканкама сустрэўся з калектывам Добрушскага раёна газазабеспячэння. Тэма сустрэчы «Памяць у імя будучыні», прысвечаная 85-й гадавіне пачатку Вялікай айчыннай вайны. Падчас дыялогу Дмітрый Алейнікаў адказаў на пытанні добрушан. Яны тычыліся будаўніцтва бассейна і плана святочных мерапрыемстваў на 3 ліпеня. Наша история, которая «Спасибо деду за победу», это очень важно на сегодняшний, очень актуально. Те вопросы, которые мы задавали, были отвечены нам тоже в полном объеме, доступно. И все понятно. Мне очень понравилось, видно, что человек включен в жизнь, скажем так, города, района, области. На все вопросы ответил, в принципе, достойно. Видно, что и за молодежь, как говорится, тоже слышал, знает, нас видит. То есть достаточно приятно это мне, как молодому работнику. На асабісты прыём да Дмітрая Алейнікава звярнуўся добрушанін. Мужчына пражывае ва ўласным доме, мае інваліднасць. Некаторы час таму ён прапісаў у сабе дачку і страціў права карыстацца льготным тарыфам на паслугі ЖКГ. Дачка ж пражывае ў іншым горадзе. І мужчына лічыць налічэнне платы за паслугі на агульнай падставе неабгрунтаваным. Заяўніку патлумачылі, што памылкі ў разліках няма. Яны зроблены ў адпаведнасці з заканадаўствам. Владислава Голобокіна, Ігор Марышченко, телерадиокомпания «Гомель».